Часам буйныя саміты параўноўваюцца спартовымі мерапрыемствамі. Так, напрыклад, тыдзень высокага ўзроўню ААН часам называюць алімпіядай дыпламатыі. І сапраўды, як і з алімпіядай, дзе збіраюцца найлепшыя спартсмены сусвету, на тыдзень высокага ўзроўню ААН прыязджаюць кіраўнікі практычна ўсіх сусветных дзяржаў, і там абмяркоўваюць найбольш важныя пытанні шматбаковай дыпламатыі. Такім чынам, удзел абранай прэзідэнткі Беларусі у саміце еўрапейскай палітычнай супольнасці ў Великабрытаніі можна ў пэўным сэнсе параўнаць з чэмпіянатам еўра па футболе. І таму удзел Беларусі ўжо другі год запар, так бы мовіць, у плэй-офф паказвае, што Беларусь бачаць дэмакратычнай і еўрапейскай дзяржавай. Аднак удзел у такім саміце гэта не толькі салідарнасць з беларускім народам, з нашымі палітвязнямі, з нашай грамадзянскай супольнасцю. Гэта таксама унікальная магчымасць правесці шэраг білатэральных сустрэчаў. І гэты візіт, сапраўды, я лічу, быў, напэўна, адным з найбольш прадуктыўных візітаў, які Святлана Ціханаўская мела за ўсе 4 гады сваёй працы. Так, за адзін дзень яна правяла 30 сустрэчаў з прэзідэнтамі, прэм'ер-міністрамі і міністрамі замежных спраў еўрапейскіх краін. Гэтак Святлана Ціханаўская сустрэлася з прэзідэнтам Зеленскім, прэзідэнтам Макронам, прэм'ер-міністрам Тускам, прэм'ер-міністркай Мелоні, прэзідэнтам Наўседам, прэм'ер-міністрам Санчесам і іншымі еўрапейскімі лідарамі. Так, нават падчас кароткіх сустрэчаў на палях саміту можна вырашыць канкрэтныя пытанні і намацаваць планы на бягучы палітычны сезон. Сярод іншага, Святлана Ціханаўская на саміце абмяркоўвала пытанні закрыцця межаў для аўтамабіляў на беларускіх нумарах, пытанне падтрымкі беларускай культуры і ідэнтычнасці, пытанне вызвалення беларускіх палітвязняў і больш шырокай падтрымкі для беларускай грамадзянскай супольнасці. І, безумоўна, адным з такіх найважнейшых пытанняў было пытанне еўрапейскай перспектывы для Беларусі. Таму пакуль рэжым Лукашэнкі, які атрымаў дыскваліфікацыю ў 2020 годзе, можа падтрымліваць стасункі хіба што толькі з Паўночнай Карэяй, мы працягваем працаваць з нашымі еўрапейскімі партнёрамі, і гэты візіт на саміт еўрапейскай палітычнай супольнасці стаў важным крокам па набліжэнні Беларусі да Еўропы.